У Беларусі сёння дзень памяці воінаў-інтэрнацыяналістаў. 30 гадоў назад савецкія войскі былі выведзены з Афганістана. Узгадваючы гістарычныя падзеі і ушаноўваючы памяць загінулых герояў, па ўсёй краіне ладзяцца тэматычныя мерапрыемствы. У Гродні ў памяць салдат і афіцэраў, якія не вярнуліся з неаб'яўленай вайны, прайшоў мітынг-рэквіем. 15 лютага ля помніка воінам-інтэрнацыяналістам у Гродні заўсёды шматлюдна. Менавіта ў гэты дзень завяршыўся вывад савецкіх салдат з Афганістана. Сёлета той падзеі спаўняецца 30 год. Памяць аб гэтым жыве і сёння, асабліва аб тых, хто вярнуўся, і аб тых, каго не дачакаліся. Мой муж ваяваў. Це трудна быць жаной афганцаў. Наверное, яму доўга снілася это ўсё, і ён в памяці доўга дзяржаў і дзяржаў. Пришли с друзьями, говорится, бывшими, которые погибли, надо вспомнить. Это не надо, я помню, всю жизнь буду помнить. Тяжело. Падчас мітынгу да помніка воінам-афганцам цягнулася несупынная плынь. Гэты дзень знакавы для 3000 жыхароў Прынёманя, тых, каму давялося выконваць інтэрнацыянальны абавязак у Афганістане, і жалобны для родных, якім афганская вайна прынесла сумнавядомы груз 200. Сёння на мітынгу ў першых радах маці, удовы і сёстры. Это мой брат Григорий Юрий Леонидович, который проходил службу в 83-м году, с 82-го, в 83-м году погиб. Письмо пришло, в котором было написано, что все хорошо. Я рад, что Олег вернулся с армии, что мы будем жить опять дружно и весело. Ждите. А тут так произошло, что привезли гроб. Я преклоняю голову перед этими, потому что тут даже ученик мой погибший, но я не знаю, здесь он похоронен. Деревня Каменка с Каменки. Звыш 700 беларусаў з афганскай зямлі так і не вярнуліся дамоў. Памяць аб мужнасці воінаў-інтэрнацыяналістаў назаўсёды застанецца ў сучаснасці.